35 гадоў тому назад маладыя, прыгожыя і таленавітыя дзяўчаты і хлопцы сабраліся ў палацы культуры і спорта чыгуначнікаў, аб'яднаныя любоўю да беларускай народнай песні. Так нарадзіўся ансамбль «Церніца».
у купальскую ночь над просторами вод целовались явор с калины. Як драмали палі, засынаў небасвод, я спаткаўся з чароўнай дзяўчынаю. Як драмали палі, а ў палях ды туман, ой, туман малачай серабрысты, житаром поливал и будили твой стан. Мы ступали долиной и мглистой, и пошли мы на вольный простяг у просторы полёў синевоких, только спелый дзяўчат, ой, ды спелы жыцця усплывали далеко. Неразвесистый гай гомонил под горой, не зязюля в гаи куковала. У купальскую ночь при споткании с тобой ты об счастье запалом спевала.
по-справжньому ёсць. Яшчэ 5 разоў по 35, і мы будзем заўсёды разам з вами. Гэтыя квіткі для вас віншуем, і гэтыя воплескі на Юбилеем! І, конечно ж, музычнае віншаванне, не шкадуем дарогі, сябры! Група Янки Кабариша. Дякую. С тобой
І на свята запрошую, не варваси, ваші.
Сеньор.